Паважаныя сябры, сёння сапраўды свята, вялікае свята, і яно звязанае з тым момантам у гісторыі нашага народа, які здараецца і в гісторыі, в жыцці кожнага чалавека. Здараюцца такія сітуацыі, што трэба сказаць: я ёсць, ці мяне няма. Быць або не быць. Вот с нашим народом такая ситуация здарылася на 4-м годзе войны. Вот. Калі усвядоміўшы, што трэба ратавацца, вот, лепшыя сілы гэта народ, нарэшце сказалі, што інструментам для такого ратавання мусіць быць і можа быць нацыянальная дзяржава, свая дзяржава. І шмат што было зроблена для того, каб стварыць гэту дзяржаву. Вот мы говорим про символику, но я думаю, нават не в гэтым справа. Справа в тым, што стваралася нацыянальная сістэма адукацыі, ствараліся мясцовыя органы ўлады. Конечно, яны не мелі і не маглі мець дастатковых паўнамоцтваў ва ўмовах нямецкай акупацыі. Але пачатак быў зроблены. Мы цяпер, аглядваючыся назад, можам сказаць: да, мы былі ў гэтай гісторыі. Мы не былі смеццем гістарычным, а мы у той момант сталі суб'ектам, сталі народам, здольным узяць уласны лёс в свае рукі. И вот я вспоминаю, что сказал про нас один польский историк, вот таки большую часть своего життя прожил поза межами Польши. И он сказал: трэба з'яўляцца не тому, что гэты народ нешта не зрабіў. Трэба з'яўляцца, что ён наогул ёсць сёння, прайшоўшы праз гэтыя страшэнныя выпрабаванні 20-го стагоддзя. Вот. Ну и это говорит как раз об живучести, об трывалости, о потенциале нашего народа. И вот сегодня, оглядываючись назад, мы можем себе сказать: калі яны, наши продки, нешта надзвычай тяжкой ситуации зрабілі, вот, показали нам шлях, так что, мы не можем, мы не вартые их? Нет, мы повинны быть, и мы будем вартые наших папярэднікаў, якія аднойчы сказалі: «Жыве Беларусь! Жыве!»